Як гэта прайсці шлях ад першага вядомага горада краіны, натуральныя глыбы, значныя гандлёва-культурныя мегакропкі прыцягнення да звычайнага райцэнтра такой нецікавай правінцыі. Мы канал «Загляне сонца». Сёння размаўляем пра заганную звычку беларускага заняпада і дэградацыі. Давайте разгледзім Полацк як яскравы прыклад дадзеных працэсаў. Калі пра Кіеў некалі казалі, маўляў, маць гарадоў рускіх у добрым сэнсе слова рускіх, то Полацак мама ці папа гарадоў беларускіх. Першая яго згадка 862 год. За больш як 100 гадоў да хросту Русі, задоўга да з'яўлення такіх буйных сучасных цэнтраў, як Берлін, Варшава ды тая ж Масква. Агулам, калі рэтраспектыўна казаць пра землі старой Русі, вылучаліся умоўна 3 цэнтры ўплыву: Кіеў, Новгарад і Полацак. У кожным был свой сімвал улады і велічы: Сафія, Сафійскі сабор, галоўны храм, пампезны, збудаваны па візантыйскіх канонах. Тыя часы гэта кіраванне Рагвалода, Ізяслава, Брачыслава, Усяслава, вядомага як Усяслаў-чарадзей, які нібыта умеў перакідвацца ў ваўка. Таму яго ў якім-небудзь экшн-муві сыграў бы Роберт Паттісон з прыцемак. Дарэчы, можна зрабіць асобны выпуск пра яго. Не пра Роберта Паттісона, а пра Усяслава-чарадзея. Калі хочаце, калі ласачка, у каментары. Пасля яго, Усяслава-чарадзея, Полацкае княства падзялілася на шэраг удзельных княстваў. Нармалёвая з'ява для тых часоў. Феадальныя дзяржавы часцяком драбіліся. Так паўсталі Менскае, Ізяслаўскае, Віцебскае, Лагойскае, Друцкае, Лукомскае княствы. Важнае, мне параілі зрабіць на гэтым акцэнт. Калісьці Мінск падпарадкоўваўся Полацку. Вялікі князь Полацкі пры гэтым надалей быў старшынём федэрацыі полацкіх князёў, а па гарадах сядзелі чэлы з полацкай дынастіі. Так працягвалася ажно да 14 стагоддзя. Нашчадкі Рагнеды сядзелі на полацкім прыстоле і актыўна канфліктавалі з крыжакамі, наўгародцамі ды іншымі суседзямі. Пацанскі цытатнік сярэднявечча. Каб не быць знішчаным, муці аб'яднання. Гэта цалкам пра наша любімае ВКЛ. Полацак адзін з найбуйнейшых гарадоў рэгіёну. Вялікі здабытак для новаўтворанай дзяржавы ў часы нашага любімага Вітаўта. Дарэчы, калі хочаце пра Вітаўта, мы абавязкова зробім пра яго адмысловы выпуск. Прычым узялі Полацак без крыві, не заваявалі, а прыядналі праз пагадненні і дынастычныя шлюбы. І тут яшчэ адзін важны факт, які праўдзіць полацкую крутату. Ад 1498 года горад мае магдыбургскае права. Раней за Мінск, Налаградак, Пінск ці Магілёў. Але ўражвае не толькі гэта. Полацак быў ганзейскім горадам. Мне патлумачылі, чаму гэта супер-супер важна. Ганза – гэта тагачасная еўрапейская гандлёвая карпорацыя, пра вобраз такога глобальнага рынку. У 14-15 стагоддзі гандаль развіваецца нейкім нерэальным чынам. Мне патлумачылі за тагачасны прадуктовы кошык. У Полацак праз Рыгу вазілі соль, дарагія патрэбны ўсім тавар, які разыходзіўся з Падзвіння далей па рэгіёну. Сярод тавараў яшчэ былі тканіны, балтыйскі селядзец, метал, як у выглядзе ножоў і сякераў, так і проста і сыравіны, каб на месцы яго рабіць. Таксама віно, посуд, піва, сухафрукты. Ад нас на захад вязуць воск. 14 стагоддзя яго аб'ём перавозкі ад 5 до 10 тонн штогод, мёд, пушніну, сярод якіх выдзяляецца бабёр, мядзведзь, андатра, собаль, заяц, усіх жывёл шкада. А дрэва хвойных пародаў, кажуць, што з нашага дрэва ва ўмоўным Гамбургу будавалі караблі і самі верфі, смалу, дзёгаць, залу і гэтак далей. Карацей, абарот быў не вельмі эка-фрэндлі, але настолькі шырокі, што ў Полацку абжылося да халеры немцаў, а ў Рызе дафіга палачанаў. Руская слабада так званая, зноў жа ў добрым сэнсе слова рускі. І мы прапануем вам, што можам замуціць выпуск пра рускасць і патлумачыць, чаму нармалёвая назва стала сінонімам сучаснай Расіі і таго, што яна сябе уяўляе. Даходзіла да смешнага, бо на пачатку 16 стагоддзя палачане завальвалі балтыйскія землі іхнай жа фальшывай манетай, зразумела, зробленай у Полацку. Так што працоўную і ўсялякую там іншую міграцыю прыдумалі задоўга да нас. Дарэчы, эканамічнае жыццё Полацка на сярэдзіну 16 стагоддзя, шчыра кажучы, уражвала больш 30 толькі рамесных спецыяльнасцяў. І не толькі вядомыя нам там ганчары, кузніцы, але і ювеліры, аружэнікі, пекары і гэтак далей. Захаваліся дакументы, як гаражане сварацца паміж сабою, напрыклад, за магчымасць варыць дома піва ці мець прыватную лазню. Ну, карацей, неблага жылі.
Усё прекрасна, але не забываем, які час. Канфлікты актыўна вырашаліся войнамі. Тут два хаця. Першае хаця, нібыта зараз нешта памянялася. Другое хаця, гэта хутчэй пра амаль сярэднявечнае мысленне расійскіх кіраўнікоў. Дык вось, Лівонская вайна ў сярэдзіне 16 стагоддзя, калі цікава больш канкрэтна, 1558-1583 годы. Да яе ў Полацку жыла 30 тысячаў чалавекаў, пасля 2000. Вось ён пачатак заняпаду горада. Калі Іван Грозны ўзяў Полацк, то не толькі зрабіў там разбурэнні, але і пабіў мясцовых людзей. Плюс частку элементарна завёў у палон на Масковію, заселіўшы сваіх. Гэта такая распаўсюджаная тэма замены насельніцтва. Гэтая схема пасля паўтараецца яшчэ некалькі разоў. Асноўнае насельніцтва гораду было хрысціянскае, але мелася прыблізна пад 2000 габрэяў. Іх пры Іване Грозным загенацыдзілі. Грамада проста перастала існаваць. Патапілі ў палонках на замёрзлай рацэ. Падобны лёс чакаў і немцаў-лютэранаў. Туды ж з вялікай верагоднасцю трапілі і манахі-бернардынцы, колішнія настаўнікі нашага вялікага суайчынніка Францішка Скарыды. Карацей, усе неправаслаўныя. І тут што цікава, мне патлумачылі. Горад адраджаецца пасля той вайны. Наш вялікі рэспект. Горад надалей гандлюе з Рыгай, але ўжо саступае Віцебску ў сваім эканамічным аб'ёме. Яго жыхары працягваюць быць вольналюбімымі і дэманструюць дэмакратычныя здольнасці. Напрыклад, у 1598 годзе яны выгналі ваеводу, які ім не спадабаўся. Так і уяўляю, як яны крычалі яму «Ухадзі!». Ну, спасибо. Але то быў, прашу прабачэння за нездаровы пафас, пачатак канца. Усё 17 стагоддзе Полацк прымушалі рэгулярна узнаўляцца. Сітуацыя нездаровая. Маскоўскі патоп ці невядомая вайна 1654-1667 гады. Паўночная вайна, калі Пётр I ўзрывае Сафійскі сабор. Напярэдадні ён, будучы п'яным, пазабіваў там уніяцкіх святароў. Мы распавядалі пра гэта ў выпуску «Чаму Беларусь не Расія». Паглядзіце, калі ласка, і разам з тым падпішыцеся на канал. Нам будзе вельмі карысна і вельмі прыемна. То бок геаграфічнае становішча, якое калісьці дазволіла Полацку падняцца, бо падзвінне ўпісвался ў еўрапейскую гандлёвую сетку. Цяпер яго натуральна забівала. Масковія была зусім блізка, і ў кожную вайну суседзі прыходзілі найперш у Полацк. Заняпад быў расцягнуты ў часе, але нават калі сюды крэпка прыйшла Расія, 1772 год, гэта першы падзел Рэчы Паспалітай, дык яшчэ па старой памяці зрабіла горад цэнтрам Полацкай губерніі. Гэта адбылося ў 1796 годзе. Але ўжо праз 6 гадоў, у 1802 ён стае павятовым, то бок раённым цэнтрам беларускай, а пазней Віцебскай губерніі, то бок занадта слабы і сумны горад на той момант. 1812 год. У Полацку 12 вуліц, 8 вулачак, вельмі цікава, дарэчы, у чым розніца, 29 завулкаў і 1300 дамоў. Насельніцтва 9000 чалавекаў, у 3 разы менш, чым у пачатку 16 стагоддзя. Давайте далей прасочым гэтыя ўсе змены. 1861 год, 15 тысячаў насельніцтва. 1887 год, 19 464 чалавекі насельніцтва. 1939 год, 30 тысячаў насельніцтва. Ура! Дасягнулі ўзроўню 16 стагоддзя. 2023 год, 79 960 чалавекаў насельніцтва. Цяжка прыкінуць, якой магла быць дынаміка росту і развіцця горада, калі б з ім было ўсё ок. І імпульс развіцця 16 стагоддзя захаваўся б на том же самым узроўні. Напрыклад, насельніцтва той же самай Масквы на канец 16 стагоддзя 80 тысячаў чалавек. Зараз 13 мільёнаў чалавек. Зразумела, што параўнанне грубае і, напэўна, некарэктнае, але Полацк мог бы быць мінімум, як мінімум, горадам-мільённікам. Цяпер давайте храналагічна пра здабыткі вялікага Полацка, які мы ўсё роўна прадзяўбалі. Ну, не мы канкрэтна прадзяўбалі, але прадзяўбалі. Езуіцкі калегіум і акадэмія. Яшчэ Баторый пад канец 16 стагоддзя, калі ўрачыста наваляў Івану Грознаму, добры быў дзень, запрасіў у Полацк езуітаў. Тыя пачалі будавацца і адкрылі калегіум. Тут жа паўстаў храм святога Стэфана, які таксама прадзяўбалі, і пра які мы яшчэ крышачку надалі паразмаўляем. Езуіты, трэба адзначыць і адрэспектаваць, ім агулам будавалі мегакрутую інфраструктуру. Яны мелі на сваёй тэрыторыі стайню, карэтную, пякарню, вяндлярню, бровар, нават суконную фабрыку. Больш за тое, яны пабудавалі адвод грунтовых вод. У скляпенні была створана цэлая сістэма падземных вадасцёкаў. У 1812 годзе ўжо пры расійскай імперыі на базе калегіума адкрылі акадэмію. На тэрыторыі сучаснай Беларусі гэта самая старая навучальная установа. Для дзяцей беднай шляхты ордэн прапаноўваў бясплатнае пражыванне, харчаванне і іншыя забяспечанне, магчымасць дадатковага навучання музыцы. Тыя, хто мелі магчымасць плаціць, атрымлівалі месцы ў шляхецкім канвікце. Калі
трэба зрабіць іх больш разумелым, гэта інтэрнат ці студэнцкая абшчага. У дапамогу адукацыйнаму працэсу дзейнічала багатая бібліятэка. Яна налічвала больш чым 50 000 тамоў. Плюс працавала друкарня, якая выпусціла з 500 найменняў кніг, агульны тыраж якіх падлічыць наогул немагчыма. Але ў 1820-м акадэмія была ліквідавана, а яе маёмасць канфіскавана. Езуіты вымушана з'ехалі або ў заходнюю Европу, або бліжэй у Галіцыю ці заходнюю Украіну. Значная частка бібліятэкі была раскрадзена. Кнігі размеркаваліся па навучальным установам Расіі. Давайте крышачку пра сабор Святого Стэфана, які доўгі час быў архітэктурнай дамінантай Полацка. Новая ўлада, тая, якая расійская, у 1839-м пераўтварыла яго ў царкву Полацкага кадэцкага корпусу. Ён паўстаў на месцы езуіцкай акадэміі. Па просьбе жыхароў у 1875-м зноў стаў гарадскім саборам з прыпісанай яму Сафійскай царквой. У выніку, што не зрабіла расійская імперыя, скончыла савецкая. У 1936-м разабралі 2 верхніх яруса абедзвюх званіц храма. Пры гэтым знішчыўшы унікальны гадзіннік з боем працы віленскага майстра Густава Мудні. Званы скінулі яшчэ на пачатку 30-х гадоў. На астатніх ніжніх ярусах званіцаў замацавалі гіганцкі партрэт каго? Ну, зразумела, Іосіфа Сталіна. Толькі ў час акупацыі там адбываліся набажэнствы. Цалкам жа сабор знішчылі 9 ці 11 студзеня 1964 года. Яго элементарна, вельмі проста, банальна ўзарвалі. Уладзімір Арлоў, наша павага іконе беларускай гістарычнай прозы, пасля ўзгадваў, што руіны дабівалі салдаты полацкага гарнізона. Гэта доўжылася ажно 2 гады. На месцы колішняга сабора пабудавалі шматкватэрны дом. Дом з вушамі, як яго называюць у Полацку, бо там на даху нейкія чырвоныя дэкаратыўныя канструкцыі. Арлоў таксама ўзгадвае, што праз шмат гадоў у кнізе мемуараў савецкага дысідэнта генерала Грыгарэнкі ён прачытаў, маўляў, Полацкі сабор Святого Стэфана был у ліку помнікаў, на якіх, як гэта тады называлася, выпрабоўвалася новая, более прагрэсіўная методіка сноса культавых страеній. Чамусьці яна выпрабоўвалася менавіта ў Беларусі. Здаецца, у Полацку гэта быў апошні выбух. Пасля таго будынкі ўжо не руйнавалі, а пачыналі аднаўляць. Кажуць, адзіны напамін пра храм фрэска на будынку ў пачатку сённяшняга праспекту Скарыны. Калісьці гэты будынак акурат знаходзіўся насупраць. Вельмі падобна на гарадзенскую фару Вітаўта, натуральны вандалізм у выкананні савецкага рэжыму. Калі хочаце адмысловы выпуск пра агародню, калі ласачка, напішыце ў каментарах, ну і падпішыцеся на канал. Наша мэта сабраць у бліжэйшы час 10 000 падпісантаў. І я лічу, што агульнымі высілкамі гэта для нас рэальна. Дарэчы, чаму ў Мінску праспекта Скарыны няма, а ў Полацку ёсць. Мне распавялі, што з 1999 па 2011 у горадзе быў цікавы перыяд вяртання да гісторыі. Як кажуць, тэма пра адэкватнага мэра. Уладзімір Тачыла яго звалі. Яму дапамагалі дырэктарка Полацкага гісторыка-культурнага запаведніка і яшчэ пара чалавекаў. Тады ў горадзе паўсталі помнікі Ефрасіні Полацкай, Сімеону Полацкаму, Сяславу Чарадзея, літары уніскладовыя. У Полацку вызначылі геаграфічны цэнтр Европы і зрабілі адмысловы знак. Таксама ў Полацку зрабілі трохмачтавы карабель з гербу гораду на плошчы Францыска Скарыны. Такія тут, кажуць, не плавалі, але гэта даніна памяці пра старыя добрыя ганзейскія часы і развіты гандаль. Перанамінаванні вуліцаў агулам былі вельмі крутымі. Кажуць, так ад савецчыны пазбаўляліся толькі ў маладзечна. Карла Маркса памянялі, напрыклад, на Францішка Скарыну ў 2009 годзе. Фрунза стала Ефрасінні Полацкай, Леніна Ніжнепакроўскай. У 2010 мелі таксама зрабіць вуліцу Грунвальскую, бо якраз адзначалі 600-годдзе той бітвы. Але мэра Тачылу знялі з пасаду, а пазней пасадзілі, нібыта за карупцыю. Пасля яго кіраўніком горада стаў чалавек з цікавым спалучэннем імені і прозвішча Александр Григорович Пазняк. У Бога ўсё ж такі ёсць пачуццё гумару. А я яшчэ пра гэта не думаў, напэўна, яшчэ прыйдзецца пажыць. Пра Полацак мы ўсе чыталі ў падручніках па гісторыі Беларусі. Там Рахвалот, Рахнеда, скрадзены крыж Ефрасінні, барысаўскія камяні, Сафія, Скарына, Сімён Полацкі. Але калі ты прыедзеш туды, часта цябе чакае горкае расчараванне, бо хочаш пабачыць нешта тыпу калі не Лондона, то Кракава. Гэта калыска польскай дзяржаўнасці. А па факце не хочацца, канешне, нікога абражаць. Гэта такая класічная беларуская правінцыя ў горшым сэнсе гэтага слова. Важны факт. 14 студзеня 2014 года указам Лукашэнкі за нумарам 27 аб аб'яднанні раёнаў і гарадоў абласнога падпарадкавання Рэспублікі Беларусь, якія маюць агульны адміністрацыйны цэнтр,
Полацк быў пазбаўлены статуса горада абласнога падпарадкавання. То бок не тыя ўвага і фінансаванне. Гэта ўсё пра заняпад, які працягваўся. Чаму гэты працэс адбыўся? Чаму агулам адбыліся ўсе гэтыя беды, калі, шчыра казаць? З буйным такім горадам, з жывой эканомікай і культурай. Всё нібыта зразумела, бо бясконцыя войны з Расіяй, а далей проста скатванне ўніз у правінцыйнае жыццё. Але чаму ён не адрадзіўся нават праз адэкватнага мэра? Можна зрабіць шмат помнікаў, сам горад прызначыць гісторыка-культурным запаведнікам і гэтак далей. Але калі вакол Савецкі Саюз, усё гэта дом на пяску. Або мэра здымуць, або проста ў горадзе ніхто не захоча жыць. Далейшыя разважанні выводзяць на рэфлексію наконт сучаснай сістэмы рэжыму з яго цэнтралізацыі, русіфікацыі і іншымі абмежаваннямі. Не думаю, што ўсё гэта адпавядае тэме выпуску. Але ўсё гэта пра несвабоду. Мяркую, калі яе знішчыць, будуць жыць і людзі, і памятаць даўніну, што вельмі важна для будучыні. Нагадваю, мой канал «Загляне сонца». Калі ласка, падпішыцеся на нас і давайце беларусець разам.